Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, як звычайна абмяркоўваем падзеі ў Беларусі за яе межамі, і ў нашай студыі нарэшце дайшоў да нас палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў. Прывітанне, Віталь. Прывітанне. Віталь, дарэчы, вот быў у суботу з прэзентацыяй у Лодзі, і людзі мне там казалі, што адзін з нешматлікай колькасці любімых палітычных аглядальнікаў на Еўрарадыё гэта Віталь Цыганкоў, і сказали, шкада рэдка у вас бывае, на што я сказаў, глядзіце, у аўторак ужо будзе па ваш. Так што па заяўках беларусаў Лодзі і не толькі, Віталь Цыганкоў у нас у студыі. Дайте мне адрес гэтага чалавека, координаты, телефоны. Это мужчина был ці женщина? Мужчына, але і жанчына таксама выказвалі. Так што... Так, Віталь, я пачну нашу з табой размову з нечаканага боку. Таму што вось пытанне акурат таки до нас прыйшло, я не буду казаць пакуль ад каго, можа сам зразумееш. Пытанне да гостя. Бачыў у Віталя ў ФБ фота з рыбай. Ці можа падзяліцца сакрэтам рыбацкага таленту? Не, я тут паколькі, ну, мне не так уж много, скажем, магчымасці самому выязджаць, то я просто навязліва сядаў на хвост аднаму сябру-прыяцелю, і ён все как бы там не знаходзіў час, но я вот на кніжнай выставе якраз недавно была у нас тут в Варшаве, я до его сустрэл, і я его прышчеміл уже до сцены. Ну, калі мы поедем? Он кажа, завтра, со страху сказал. І сапраўды стрымаў свое слово, павёз мяне на рыбалку, і прызнаюсь, да, гэта была сапраўдная рыбіна, я ее сапраўды злавіў, вось, не падставная, ніхто там не сидел. Але прызнаюсь, это была адзіная рыбіна, якую мы злавілі, невядомае месца было. І я сапраўды ўсё жыццё ў дзяцінстве шмат лавіў на дзвіне. Мае дзяды па тату жылі в Суражы, я туды ездзіў, і, ну, скажем, магу лічыць себе, што я ў гэтым сэнсе, ну, умею лавіць, ну, калі ёсць адпаведныя, скажем, абставіны і адпаведная падрыхтоўка. Ну, а я со свайго боку скажу, я таксама гэтае фото бачыў у ФБ Віталя і адзначыў адразу тое, што рыба, там, я не ведаю... Галадзень. Яны там, відаць, у сябе можа быць які-нибудь кастынг там под вадой праводзілі. Рыба потрапілася Цыганкову вельмі элеганская такая, як адмыслова для яго кашулі, у якую ён тады апрануў на рыбалку. Ну, вот, зараз от нас отключацца сур'ёзныя гледачы пасля всех гэтых размоваў. Сур'ёзных гледачоў мы просто рыхтавалі такими вот, мы зараз вот нібыта жартавалі, а зараз на сур'ёзныя тэмы. Вот, дарэчы, про рыбалку і працягнем. І скажи мне, як ты ацэньваеш той улоў, які атрымаўся па выніку выбараў Коордынацыйную раду? Ведаеце, жыць у грамадстве і як там далей, Владимир Ильич, быць свабодным ад грамадства нельга. Я просто это да таго, што я шмат, можа быць, мне здаецца, нават занадта шмат цяго крытычнага бачу гэтыя дні у адрес выбараў Коордынацыйную раду. І тут, як у кожнага чалавека, ну, той, які там выступае, дае каментары, канешне, часам то людзі не прызнаюцца, но ў галаве спрацоўвае такое, ці гаварыць то, што ты сам думаеш і не супадае з астатнімі, ці гаварыць тое, што все хочуць пачуць і все гавораць, і ты падключаешься да агульнага хору. Ну, хто мяне ведае, і ты тым больш разумееш, што я всё жыццё выказваю сваё меркаванне. І не в нагу, это нема такога у мяне жадання не в нагу, калі я з большасцю толькі рад. Но часам, калі я не з большасцю, я не пабаюсь гэтага сказаць. І ў дадзеным выпадку я не сказал бы, што мне падабаецца вся гэта хваля вот такой рэзкай радыкальнай крытыкі на адрес выбараў у Коордынацыйную раду. Магу сказаць, што за дзень-два, канешне, прыблізна я уяўляў такую суму агулам, што вот 7 тысяч, якія выйшлі, ну, там 6-700, но так і здавалася, што будзе каля гэтых 10 тысячаў. Хаця, калі казаць пра прагнозы пачатку году, конечно, у мяне был больш аптымістычны прагноз. Адно з такіх пытанняў задавалі там аналітыкам на Радыё Свабода, і большасць давала большае, там, я, здаецца, сказаў, ці 30, ці 40, штосьці такое. І тады выглядала гэта рэалістычным. Но вось, перш за ўсё, мне здаецца, ўсё-таки дзве рэчы. Першае, это, безумоўна, такія
ну беспрэтэндэнтнай лютай рэпрэсіі з боку ўлады, якая всіх людзей, які ідуць каардынацыйную раду, завяла супраць крымінальныя справы, запускала там фейкі, што яна ўбачыць, хто галасуе, стала скажем, такія відэо мы бачым, што прыходзілі да людзей, якія жывуць за межамі Беларусі, прыходзілі ў іх кватэры ці пустуючыя, ці кватэры, дзе жывуць сваякі. Все гэта безумоўна стварала такі адпаведны псіхалагічны фон для галасавання, што многія людзі, якія хацелі б галасаваць, гэтага рэальна спалохаліся, нават жывучы за межамі Беларусі. Другі аспект — гэта пэўная, скажем, складанасць. Калі б чалавек выйшаў на нейкі сайт і клікаў там на нешта, это было прасцей. А паколькі арганізатары вырашылі все па-сур'ёзнаму зрабіць, с гэтым пашпартам, то многія просто, альбо за прынцыпы, альбо за леноты, кудысьці ісці, рэгістравацца, там даставаць свой пашпарт, его фатаграфировать таксама не захацелі. То бок гэтым цікавілася. Я просто выбачаю, што перабіваю просто по ходу. Ты сам галасаваў? Гэта інтымная справа, гэта мы не абмяркоўваем. Не, я не спытаюся за каго. Я нават гэта галасаваў ці не. Я прынцыпова решил это не говорить. Я дзеля чаго пытаюся. Я галасаваў. Я не буду говорить за каго, я галасаваў. Мне просто цікава, насамрэч оно складана было? Не так складана, просто складанасць была ў тым, што ты камусьці даеш свой пашпарт. Для людзей, со мной дзелілись людзі, так сказаць. Паколькі зараз на фоне таго, што все людзі ўсяго баяцца, то многія баялись гэтага. І трэця, можа быць, галоўная прычына — гэта все-таки пытанні пра тое, як, чаму, для чаго і навошта. Так сказать, у нас в журналістыцы ёсць 5W, 5W, who, там, when, where, and what, да? Вось. Што, дзе, калі, навошта, так сказать, хто? І тут многія людзі задаваліся гэтым пытаннем, навошта мне галасаваць за каардынацыйную раду, што гэта дасць, што яна мне і Беларусі дасць. І, канешне, гэта можа быць самае галоўнае і дыскусійнае пытанне, што многія людзі не бачылі гэтым сэнса. Ведаеце, як мы до 2020 года гадамі з вами, мы все журналісты абмяркоўвалі там пасля чарговай акцыі апазіцыі, якая сабрала там 1,5-2 тысячы, там ці 25 сакавіка, ці нейкая іншая, чаму людзі не выходзяць. І я, паколькі шмат разоў адказваў на гэтае пытанне, я даваў адказ, которые там цытаваліся ў тым ліку і в нейкіх там кнігах гістарычных, там, што людзі, па-першае, не бачуць сэнса, не бачуць стымула і не бачуць выніка. А калі здарыўся 20 год, яны гэта ўбачылі, і патэнцыйны стымул і вынік і сэнс, яны выйшлі, так сказаць, 100 разоў больш, не 2000, а 200 тысячаў. Вось. І тут таксама гэтыя ж пытанні задаюцца менавіта ў сувязі з галасаваннем в каардынацыйную раду, што людзі не бачылі стымула, сэнса, выніку і не бачылі, для чаго это патрэбна. Я кажу пра тыя патэнцыйныя сотні тысяч людзей, якія жывуць за межамі Беларусі, якія выехалі ў тым ліку па палітычных прычынах альбо эканамічных і, безумоўна, прымалі ўдзел палітыцы. І сапраўды атрымліваецца так парадаксальна, што ў некаторых удзельнікаў гэтых выбараў, калі браць самых вядомых, сацыяльныя іхнія сеткі, скажем, вмещаюць больш людзей, там, десяткі тысяч, чым ті людзі, якія за іх прагаласавалі. Па тых прычынах, тым ліку, якія я тут назваў. Я прачытаў такую выказванне учора вечарам па выніку усіх там агучаных галасаванняў. Не буду называць, хто гэта там, вядомы скептык, але тым не менш, ён напісаў так, што самым лепшым, што зараз нова сабраная, там абраная каардынацыйная рада можа зрабіць, гэта самараспусціцца з-за таго, што яна там как бы нікчэмная, нічога нікому не можа зрабіць, непатрэбная, і ввогуле выніка ніякага няма. І я падумаў, калі падыходзіць з такой пазіцыі, дык варта было б ўзяць ды самараспусціцца ўсім. І каардынацыйнай радзе, і кабінету, і офісу по вялікаму рахунку. Я тебе скажу, фактычна ўсім астатнім завярнуцца ў прасціны і паўсціць на могілкі. Да, альбо, если правда, хотя бы на треть остается, одно только лечь умереть. Але тут не. Тут люди скажут, что за вашу каардынацыйную раду голосовало 6700, а за Тихановскую, ці паводле социологии, ці паводле назірання, тым не менш, голосовали миллионы, это объективно. Там 3-50%. Голосовали тады, а цяпер яе імідж і легітымнасць на ўзроўні там
Мы не ведаем на якім, это таксама не ведаю як можна сцвярджаць, абапіраючыся нейкія адчуванні. То бы я кажу, што гэты аргумент ён дзейнічае да вот лічбавых вынікаў каардынацыйнай рады, што трэба разысціся, але не дзейнічае да Ціхановскай. Дзейнічаць ён будзе сапраўды некім сэнсе пасля 25-го года, і тут асобная дыскусія, мы пра не раз гаварылі, але вось ёсць вусаў, которые у цябе тут кожны тыдзень, да, бывае, і там, напрыклад, у Паплечнікі там был конец, не Паплечнікі, я скажем, дадзеным пытанні. Это у цябе амаль кожны тыдзень бывае. Паплечнікі, там Котаў, Анатоль ці Балкунец заяўляюць пра, я баюсь сказаць, пра всебеларускі такі кангрэс, так? Што лепш бы людзі не выбіралі Координацыйную раду, прыйшлі бы на кангрэс. Абое рыбое, в чым розніца, што там прыйдзе чалавек, якога яны кажуць, за яго падпішацца там 100 чалавек, ён прыйдзе, ён будзе больш прадстаўнічым. Для чаго? Таксама будзе прадстаўляць яны некалькі тысячаў патэнцыйных сваіх, умоўна скажем, выбарнікаў. То бок гэта просто, наша песочніца за кангрэс, а ваша песочніца за Координацыйную раду. А мы не любім Координацыйную раду, там нас абышлі, там нас праігнаравалі, там нас не паслухалі, скажа Цыпкала, Вусаў і Балкунец, і таму мы прапануем вот этот беларускі кангрэс, который, в принципе, будзе мець такую ж папулярнасць і легітымнасць, як і Координацыйная рада. То бок я не бачу ў гэтых прапановах, можна казаць, што гэта аб'ектыўна сведчыць пра сённяшні стан і страху у грамадстве, тым лікам, якое за межамі Беларусі, і пра стан палітызацыі. Пра палітызацыю мы таксама можам пагаварыць. Ёсць такія рэчы, як все-таки прагляды там незалежных медыа. І пры тым, што мы кажам, з Беларусі баяцца, не баяцца людзі. Я не магу сказаць думаю, падобная у вас статыстыка на Еврорады, раз уж ты згадаў мой двубой, то там і на двубой, і на свабодзе, на асаблівым двубой у меня там 80-85-90 часам процентаў гледачоў з Беларусі на Ютубе. То бок людзі не баяцца глядзець, як мінімум Белсат і Свабоду. Губазік, жоўтыя шлівы, там распаўсюджваць, да? Генпракуратура з мусам. Да, тым не менш, это десяткі тысяч, это не только, так сказать, генпракуратура. Я про тое, што вось ёсць такія прагляды ў нейкіх тэм, якія раптам у людзей выклікаюць цікавасць. Але вось все тэмы, якія былі звязаны з Координацыйнай радай, і тут я вяртаюся да гэтых не таму, што я там абараняю нас, журналіст, ведаеш, у меня нават этой карпаратыўнай салідарнасці няма, калі трэба, я скажу і супраць журналістаў, і ніколі не пабаюся. Але в дадзеным выпадку, этой папрокі палітыкаў на адрес журналістаў, што недастаткова там асвятлялі, раз уж мы в твоім эфіры, то ты, по-моему, так асвятлял, што просто по 2-3 на дзень былі у цябе кандыдаты ад Координацыйнай рады, правда? У параўнанні з Кацам і Лемонт, куды ўжо нам? Лемонт і Кац, да. Это, трэба ж тлумачыць гледачам, што гэта Зміцер зараз такі закидон в бок Прокопьева, который сказал, что вот Кац и Лемонт больше осветляли выборы Координацыйную раду, чем белорусские СМИ. Больше зрабілі для популяризации выборов КС, чем все остальные разом узятые. Да, Кац много чего зрабіл в 20 и 21 годзе, пераконваючы кожны год, кожны в своим выпуску, что мы уже перамаглі, диктатура падае, и падзе, и зараз, я-то не глядел, но с того, что я памятаю. Мы вот, я, ладно, там покрыўдзіўся, ты не знаю, покрыўдзіся, не покрыўдзіся, там ці, скажем так, нет, я про то, не покрыўдзіўся, а можа ён правы. Да, я хотел поразважаць, бо сапраўды СМИ по-рознаму стались. Ёсць крытычныя выказванні там на Белсаце некаторых журналістаў, а іншыя журналісты рабілі. Вот я про свои двубои, что, двубой, где устроил, больш-менш такую цікавую дыскусію паміж Кнуровичем и Алиной Ковшик, все-таки адны з вядомейшых прозвішчаў, набрал менш за все сярод цих моих двубояў. Гэта вот дэбаты в Координацыйную раду, не тому, что я там гэты двубойкі горш правёл, чым інш, просто к тому, что да, любые темы звязаны с Координацыйной радой во всех наших СМИ, я во всяком разе скажу за тыя, где я працую, Радио Свобода и Белсат, яны збіралі менш, чем любая другая іншая тема. А люди стараліся, давали кожны дзень, ты давал кожны дзень, Белсат давал кожны дзень. Белсат дал гэтыя вялікія дэбаты, якіх праглядзела, адносна не шмат людзей. Вели трансляцыю гэтага, скажем, форума, который был минулую субботу, называўся «Великая конференция». В нейкі момант его глядела 200-300 человек, по выніку, по-моему, 1005, да? Меньше, да? 3-4. Вось. И гэта кажа про тое, что, вот это был такі аб'ектыўны інтарэс грамадства да выбора Координацыйную раду. Значыць, штосьці, як казал Жванецкі, якога наши маладыя гледачы могуць не памятаць, штосьці в консерватории надо исправить.
і самой значыць кансерваторыі самой ідэі вот выбараў каардынацыйную раду было штосьці, што людзей не прыцягнула. А менавіта, што яны лічылі, што гэта зараз не патрэбна, што гэта зараз іх не цікавіць, што яны не бачаць у гэтым вынікаў. І не гледзячы на то, што даволі яркія асобы выступалі за, і яны этой самай яркія асобы сабралі больш за ўсіх галасоў, но ўсё-таки агульная маса вот па гэтых прычынах стратэгічных, якія кажу, што не бачылі, чаму, для чаго это патрэбна. Ну і плюс ты две прычыны, якія назвал, гэта і тэхнічная в меншай ступені, і менавіта страх. Вот все гэтыя тры прычыны, якія сабралі дастаткова мала галасоў па выніку. Я яшчэ чуў такое вот слово про тое, што вельмі шмат людзей ввогуле не чулі про тое, што нейкія выбары праходзяць. А тыя, хто чуў пра тое, што выбары праходзяць, не ведалі, калі ўвогуле галасаванне будзе. А тыя, хто ведаў, калі галасаванне будзе, то той не мог разабрацца, як там галасаваць, што куды гэта ісці. Трэба прызнаць. І гэта ўсё віна нас з табой. Нет, это трэба прызнаць, што чалавек, як бы калі было нейкім вот раней гэты вопыт з голасам і голас і тем зборам подпісаў у 21 годзе, то неяк было прасцей, і з кожнага, што называецца чайніка, сапраўды это было вось там вот прагаласуйце, там вот. А тут літаральна трэба было ісці толькі на сайт адзін каардынацыйнай рады, скажем, не самы вядомы сайт, асабліва да гэтых падзеяў. Вось СМІ, напэўна, па сваіх правілах не давалі такія спасылкі галасуйце ў нас. Яны писали, что вот выборы отбываются, але яны не мелі права даваць рекламу выбораў, і яны давалі спасылку на гэтую каардынацыйную раду. Так что гэта было не то, что так уж супер непросто, але гэта было больш складана тэхнічна, чым раней, это можна прызнаць. Глядзі, але такія, я не знаю, можа быть, захады для рэкламы самой выбарчай кампаніі рабіліся. Азараў, глядзі, колькі зрабіў. Адным вот постом у чат-боце перамогі. У вас тут сидять гумарысты професійныя, яны павінны пра Азарова тут іншыя в эфіры быць, іншыя людзі каментаваць. Палітычная аналітыка, вот, каб ён... это безумоўна, я не ведаю, гэта вся гісторыя з Азаровым, безумоўна, скажем, аказала негатыўны ўплыў на патэнцыйных удзельнікаў, колькасць удзельнікаў выборов каардынацыйную раду, хотя калі фармальна казаць, нічога там нікога і не здалі, але вот сама эта сітуацыя, калі удзельнікам плану перамога прыйшла там паведамленне галасуйце за нас, парушэнне было і как бы прыстойнасці і правілаў вот гэтых выбораў, і плюс, скажем так, людзей, пэўным сэнсе таксама адвадзіла ад гэтага працэсу. Пэўная частка людзей, безумоўна. Так што, калі кажуць часам, што скандалы яны спрыяюць, то это был не той скандал, які спрыяў. Это, безумоўна, можна сказаць. Это скандал, які не паспрыяў папулярнасці гэтага працэсу. Яшчэ адзін скандал, звязаны з квотамі. Ён вераваў вакол самого этого выбарчага працэсу ад самага пачатку, як толькі яшчэ абмяркоўваліся сістэма выбараў, сістэма галасавання і ўсё гэта. А тут яшчэ і сітуацыя са спісам «Наша справа» Розы Турарбекавай. Як гэта паўплывала? І як ты ўвогуле ставішся да квот? Можна сказаць, да. Але, конечно, я боюся, што ёсць людзі такія, якія лічаць, што пра квоты, пра фемінізм могуць гаварыць только людзі со ступенью. Пра квоты или хорошо, или ничего? Нет, да, альбо со ступенью. Вот ты закончил некую там у універсітэце в нейкім факультэт гендерных навук, только пасля этого, думаю, знаешь, як в наш сельскі час, вот калі там пачыналі уже в час перабудовы крытыкаваць там Ленина, то люди говорили, вот вы не прочитали всего Ленина, вот только коли вы прочитаете все 55 томов Ленина, вы можете нечто про его говорить, а до этого вы не доросли, каб абмяркоўваць Ленина. Так и ёсць значная частка людей, які лічаць, что только яны маюць права говорить про квоты, фемінізм, паколькі яны маюць адпаведны дыплом гендерных навук, а астатнія не маюць права гаварыць, і тым больш мужчыны. Да того человек, который, так сказать, про гендерныя тэмы не можа нічого сцвярджаць. Гэта іронія, на жаль, іронія сумная, паколькі, сапраўды, такі спробы затыкаць рот, каб людзі не выказвались пра нейкія тэмы, яны даволі распаўсюджаныя. Я
паглядзеў, дарэчы, перш за ўсё з палітычнага пункту гледжання пытанне квот, як некаторыя прадстаўляюць, што гэта, маўляў, весь цывілізаваны свет на гэта ідзе зараз і нібыта яны прысутнічаюць, на самой справе на сёння. Ну, я глядзеў даклад АБСЕ, паглядзеў спецыяльна, гэта был на 22 год, можа быць плюс-мінус там 1-2 краіны, але на сёння 12 краін выбарчым працэсе, краін АБСЕ з 56, 12 з 56 выкарыстоўваюць гендерныя квоты падчас выбараў у парламент. Вось. І там ёсць і краіны, скажем, ну, постсавецкія і ўсходняга блока, так сказать, блока, але ёсць і некалькі, так сказать, трывалых дэмакратый заходніх краін: Ірландыя, Італія, здаецца, дакладна, што я запомніў. То бок нельга сказаць, што гэта такая агульна прынятая практыка. Яшчэ раз паўтаруся, 12. Крым было 13, але Грузія адмяніла. Вот не ведаю, это добра ці кепска, што зараз Грузія адбываецца. Она недавно адмяніла. На сёння 12 з 56. То бок гэта, ну, менш, чым чвэрць. Нельга сказаць, што это, вот як кажуць часам, ну, прыхільнікі гэтых квот, што это, так сказать, ва ўсім захадзе так прынята. Нет. Падчас палітычных выбараў ёсць квоты вот толькі в невялікай частцы. І ёсць вялікая дыскусія наконт таго, патрэбная яны ці не. Канешне, калі з пункту гледжання гаварыць роўнасці, то любая квота гэта што? Гэта не роўнасць. Гэта нероўныя умовы. Калі вот у нас скажуць, напрыклад, што феміністкі, там, умоўна скажем, змагаюцца за гендерную роўнасць, то ёсць нейкі адну-две простых аргумента, которые гэта абвяргаюць. Напрыклад, калі там уздымалось пытанне пра падвышэнне пенсійнага ўзросту в Беларусі, это яшчэ до 2020 года, і я там пісаў в Фейсбуку, што а што, ну, скажуць нашы феміністкі, чаму в Беларусі, в адрозненне ад заходніх краінаў, па-ранейшаму пенсійны ўзрост для мужчын і жанчын адрозны, і ці не было б справядліва яго ўраўняць, асабліва тым больш, што мужчыны жывуць на 10-12 гадоў меней, а выходзіць на пенсію на 5 гадоў пазней. І там людзі: о, да, хай нашы феміністкі адкажуць, пазначалі некаторых вядомых. Ніхто не сказаў, што яна за ўраўненне пенсійнага ўзроста. Все прыдумалі нейкія аргументы, чаму Беларусі павінна застацца нераўнамерна. Так што вот пытанне, што ёсць людзі, якія выступаюць за роўнасць, наплевать и забыть. Это не так. Яны не выступают за ровность. Я бачу, что ты подсел на своего любимого... Яны выступают за неровность. Але іншая справа, что гэта неровность, она тлумачится высокородными причинами. То есть, каб выровнять нейкую гістарычную несправедливость, якая была в дачыненні да жанчынаў, трэба выраўняць ее вот такой неровностью. Квотами, там, розным узростом, рознымі там правами, там, наконт в армии служить, не служить, и так далее. І гэта такая, ну, філасофія, она даволі, ну, апраўдана, што каб выправіць нейкія несправядлівасці, трэба выправіць ее іншай несправядлівасцю, іншай нероўнасцю. І гэта, ну, ёсць такая, ну, сацыяльная філасофія сацыяльнай роўнасці. Я ее не падзяляю як ліберал, і іншыя лібералы яе не падзяляюць. Але прыхільнікі левых рухаў, сацыялісты, сацыял-дэмакраты, многія яе падзяляюць і лічаць, што да, такімі квотамі трэба выправіць несправядлівасць, якая раней была ў дачыненні да жанчын. Это два філасофскія падыходы. Але на практыке аказалось, што той же, ну, выбарчы блок Розы, где она была прыхільніцай этих вот квот. На практыцы ситуацыя акурат такі з этим вымушаным потым выключэннем двух мужчын. Вот так. як ты ўвогуле ацэньваеш? Як тое, што, ну, ажыццявілася несправядлівасць. Ёсць літара закона. Вот прынялі такое? Да, прынялі, значит, трэба выконваць. Іншая справа, што то, што прынялі, я лічу неправільным, гендерныя квоты. Я лічу, што можна ўздымаць ролю жанчын самымі іншымі спосабамі. Можна нефармальна лічыць, як в многіх заходніх партыях. Калі яны нефармальна, там, не публічна лічыць, што ў нас спісак павінна быць не менш там 40% жанчынаў. Гэта не прымаецца законам. Гэта ёсць джентльменскія пагаднення. Гэта ёсць жаданне людзей павялічваць ролю жанчыну, якую я цалкам падзяляю. Але это не павінны быць вот такія усталяваныя законам квоты, которые прыводзяць да такіх вось недарэчных сітуацыяў. І гэта трэба ўздымаць тым, што, ну, падымаць там прэсе, падымаць сваё палітычным жыцці ролю жанчынаў, всяляк імкнуцца, каб яны як мага больш удзельнічалі, ну, калі мы ставім гэтую задачу. Вось. Але вот такія жорсткія законы, яны заўсёды прыводзяць да такіх кур'ёзных сітуацыяў. Калі пацярпелі двое мужчын, которые гатовы былі удзельнічаць выбарчай кампаніі, а іх вот вымушаны былі выдаліць. І таксама, ну, ёсць размовы такія, не хачу іх там, што в некаторых, ну,
некаторых выбарчых блоках вот фактычна ну шукалі можна сказаць ну можа быть не самых вядомых не самых актыўных жанчын но просто каб запомніць гэты спіс і часам што яны не так уже і хацелі в гэтым удзельнічаць але яны спадзявались что все роўна іх не выберуць але пагадзіліся ну просто мне рассказывалі самі жанчыны пагадзіліся удзельнічаць такім спісе ведаючы что яны в канцы спіса яны запаўняюць гэтую квоту але яны в гэтым блоку не выберуцца і так сказать не хочуць яны эту коорднацыйную раду. Ну гэта ператвараецца ў прафанацыю, як часам такія вот добрыя намеры не падмацаваныя рэальным развіццём ну нейкай развіццём нейкай сітуацыі. Ну скажем, у нас гэта тройка жанчын, которые ну узначалілі наши выборы без всяких квот. Так атрымалася, что стали лидерами беларускага пратэста, лідаркамі. І Тихановская у нас лідарка. І калі створыцца такая ну, ситуация, такая дорастае до этого грамадства, то мне здаецца, не во всех краінах і Беларусі жанчыны могуць стаць на лідарскія пазіцыі без квот. Это нават ну іншыя жанчыны розныя по-рознаму на это ставятся. Іншыя жанчыны кажуць, я ни за что не пойду кудысьці под квоты, я сама стану лідаркай в нейкай сваёй тэме, в профессии без всяких квот. Я сама там паважаная без всяких квот. Для мяне квоты это абразлівая. Ну іншыя лічаць не, іншыя лічаць, што нет, трэба квоты, каб бо у нас жанчын прыгнеталі гістарычна, вось каб падняцца зараз выправіць гэтую, як я казаў, гістарычную несправядлівасць. Это філасофскае пытанне, ёсць, скажем, меркаванне і на то я не стал бы резко там абражаць, тым больш крытыкаваць там людзей, которые выступаюць за квоты. Просто я хочу, каб не абражалі, не крытыкавалі людзей, як мяне, которые лічаць, што гэта в прынцыпе не ліберальна. Гэта да сацыялістычны падыход, падыход сацыяльнай роўнасці, который зараз можа быць пануе в некаторых сферах, но ёсць менавіта права і на іншае. Это знаете, як в Амерыцы. У іх першая паправка наконт свабоды слова. У іх няма ніякіх забаронаў, ну, ні да, скажем, там, расістаў, ні да антисемітаў, але в Европе, где ёсць там забарона там нешта гаварыць там умоўно скажем, законодаўчая забарона там нельга гаварыць про Холокост, маецца на ўвазе нельга абвяргаць існаванне Холокоста, за это могуць пасадзіць. А в Амерыцы гэта все дапушчальна. Але в Амерыцы ситуация, ну скажем, з евреями намного лепшая, чем в Европе. Яны маюць і сваё ну, прадстаўніцтва і свой уплыў намного больше, чем в Европе. І ніякіх там антисемітаў ну, нікуды не прымуць, там не пададуць ім рукі, нема іх ни в СМИ, ни во ўладзе. А в Европе это больше распаўсюджана. Хотя в Европе есть законы. Вот в чым прынцып. Калі ідзе вольнае грамадства, можа быць, вынікі будуць лепш, чым там, дзе ёсць нейкія законы, якія кого-то штурхаюць, штосьці абмежоўваюць. Это вельмі яркі прынцып, калі в Амерыцы з першай папраўкай і реально можна дапушчальна все, што загодна, але сітуацыі з расізмам і з антисемітізмам намного больш спрыяльная, чым в Европе. Я хотел бы процягнуть тему лідаркі Тихановскай і две цытаты. Лабісты гэтых выбараў хацелі стварыць цэнтр альтэрнатыўны Светлане Тихановскай. Другая цытата. Выбары-то былі падысподна скіраваныя супраць лідарскай ролі Светланы Тихановскай. А ці можна сказаць, чые это цытаты, ці это не мае значення? Можна, да. В прынцыпе можна. Гэта цытаты з аднаго з матэрыялаў на сайце Наша Ніва. Гэта напэўна ясна. Гэта такі вчорашні артыкул, і мы ведаем аўтар Мікола Бугай, так? Да. І мы ну, з вами, напэўна, ведаем, хто хаваецца пад гэтым псеўданімам. Это даволі паважаны чалавек. Ну, его права пісаць пад псеўданімам, але это даволі стары псеўданім. Пра мэты стварэння коордынацыйнай рады. Так, гэта адна з тых, ну, скажем, ідэй, якую безумоўна, всю гэтую выбарчую кампанію людзі абмяркоўвалі, што да, гэта робіцца для того, каб нейкім чынам, так сказать, падмыць вось аўтарытэт Тихановскай і каб абраць людзей, которые у нас на свабодзе палітолог Казакевич у інтэрв'ю даволі адназначна заявіў, што да, вот, маўляў, Латушка хоча там перамагчы на выбарах коордынацыйную раду і хоча в пэўным сэнсе, но перацягваць гэтую коўдру на сябе. Я, па-перша, сам Латушка ніколі такое не заяўляў. Па-другое, я не бачу, што там перацягваць, разумееце? І в гэтым сэнсе, ну, і нават калі бы прагаласавала не 6, а 60 тысяч, я б не бачыў такой пагрозы на самой справе сур'ёзнай.
А по-другое, ну і тым больш калі прагаласавала 6 тысяч, то ну коорднацыйная в любой момант, калі коорднацыйная рада тых, хто там будзе панаваць, пачнуць трошки задзірацца в нейкай патэнцыйнай дыскусіі з Ціхановскай, то ну прадстаўнікі кабінета Ціхановскай, конечно, вам скажуць, а ну, хто вы такія, якая у вас легітымнасць, колькі за вас прагаласавала, і гэта безумоўна будзе ну пэўным аргументам. Хотя ну я не сказал бы, что вось такія ідэі можа быць. Адзінае, што вось такое казалі пра блок Прокоп'ева Егорова, Егорова Прокоп'ева, што яны найбольш, так сказать, крытычна выказваліся там пра Ціхановскую і Прокоп'еву, пра то, што она там штосьці не робіць, і з часам гэта крытыка і была справядлівай, з улікам таго, як ён ну умее гаварыць пераканаўча, прыгожа, і мне это падабаецца. Іншая справа, што ну калі трошки в бок пашоў про яго, пры тым, што кажу, што рыторыка яго і метад выкладання думак мне вельмі падабаецца, але ну часам гэтыя думкі можа быць маюць нейкі элемент, ну калі не наіўнасці, то нейкіх таких нерэальных пражэктаў. Вось калі он кажа там про 300 тысяч беларускай палітычна актыўнай міграцыі, ну што яшчэ павінна паказаць? Вот выбары, ладно, адно, но можа ён лічыць, што яго прадстаўнікі яго блока лічаць, што людзі павінны скідавацца на палітычную дзейнасць беларусаў самі. Это хорошая, правильная думка. Ну давай, аб'яві, пакажы, колькі на цябе там дадзеным выпадку на твой блок ці на коорднацыйную раду гатовы будуць скінуцца колькі людзей. Мне здаецца, вынік будзе таксама дастаткова сціплы, паколькі значная частка гэтых людзей не таму, што ім там грошай шкада ці што, а яны скінуцца на палітвязняў, паколькі яны бачаць, што гэта грошы, якія пойдуць кудысьці і канкрэтна. А калі ім скажуць скінуцца на коорднацыйную раду, ну значная частка гэтых людзей падумае, а навошта, а на што, а чаму, а што яна будзе рабіць і чаму я павінна это даваць свае грошы. Вось гэта яго ідэя пра моцную міграцыю правільная, но менавіта з пункту гледжання канкрэтнага органа коорднацыйнай рады, ну я тут падзяліў бы даволі скептычныя ацэнкі, наколькі яна будзе ажыццёўлена. Дарэчы, давай, можа быць, каб закрыць гэтую тэму, скажы, ну вот моцна, не моцна, але адшумела гэтая выбарчая кампанія, стварылі, зараз там трошачку перападзялілі, але мандаты, але ўсё адно как бы ўжо вызначылі, колькі у каго месцаў і што далей. Ну што, будзе збірацца, будуць паседжанні, будуць прымаць рэгламент сваёй дзейнасці, там трэба, відаць, будзе нешта мяняць, паколькі там незразумела я сама. маю на увазе не конкретно вот у адной коорднацыйнай радзе, а ўвогуле ў дэмакратычных сілах, у жыцці беларускага грамадства за мяжой, вот увогуле у гэтым нашым палітыкуме нешта, і не толькі палітыкамі, а ў грамадскім жыцці нешта зменіцца. Некая такая я не ведаю, это называюць как бы перафарматаванне. Да, перафарматаванне некае такое адбылося, адбудзецца. Не думаю. Я думаю, што ну вельмі малаверагодны такі радыкальны варыянт, што сапраўды ну пераможцы выбараў, а гэта Латушка і Прокоп'еў, па-першае, зберуцца ў коаліцыю, то есть это магчыма, але што вот яны, гэтыя пераможцы в коаліцыі, пачнуць неяк даволі радыкальна паводзіць себе, процівпастаўляць себе там кабінету ці там падымаць вельмі радыкальна ўзровень і статус і паўнамоцтвы коорднацыйнай рады. Ну вот па тых прычынах, пра якія мы тут шмат гаварылі, мне здаецца, это мала імаверным, таму што ну скажуць в тым ліку, хто вы такія, многія скажуць. І в гэтым сэнсе ну чарговы как бы, я мне здаецца, чым раней была бы гэтыя выбары, ну я ж не кажу там пра верасень 20-го, но нават 21-м прынялі удзел яшчэ, калі не мільёны, то сотні тысяч. Калі збіраліся там подпісы под гэтай даволі ну абстрактнай ідэі там нейкіх перамоваў, памятаеце, колькі было? 700 тысяч у весну 21-го года, так? Калі Ціхановск, ну збірались подпісы под нейкія перамовы з уладай. Все подписывались, канешне, ну не гледзячы на тое, што я тады не зусім разумел, што які будзе вынік.
якраз Коардынацыйная рада вынік мог бы быць лепшы, каб вот ён был бы тады 20-21 годзе. І цяпер, ну вот тыя вынікі, якія ёсць, можна было прадказаць і, ну, скажем так, гэта вот будуць все асэнсоўваць прыблізна так, як я, ці там больш крытычна, як там Шрайман са стапені, яны намного больш крытычна асэнсоўваюць вот гэтую, скажем, всю дэмакратычную супольнасць і выбары. Вот. І для гэтага ёсць падставы, безумоўна, так крытычна асэнсоўваць. Але, адказваючы на твоё пытанне, што зменіцца, ну вот кароткі адказ, хутчэй за ўсё нічого. Ну добра, дарэчы, калі мы тут закранули тэму інфармацыі, дзейнасці журналістаў, прапаганда і контрпрапаганда, Лукашенко сёння ў Магілёве сустракаўся з прапагандыстамі і шмат увагі надаў там прапагандзе і контрпрапагандзе. І мне вельмі так спадабалася одна цитата на мове оригинала. Наши журналисты отлично сработали в связке с правоохранительными органами. Настолько, что созданные передачи вошли в историю как пособие по защите информационного суверенитета страны. Ну, я не ведаю, кого он тут меў на увазе, хутчэй за ўсё Азаронка, любимца своего. Вот, там пособие, конечно. Там есть гэтая гладкая, да, которая бере замест следчых, она сама бере у арыштаваных, затрыманых людзей, бере інтэрв'ю. Паказанні. Да, паказанні збірае. Так што гэта вот, ну, просто я пры ўсёй трагізме сітуацыі, ну, усміхнулся і пры сябе, і нават публічна зараз, калі эта цытата была пра то, што нашы журналісты ў звязцы з праваахоўчымі органамі, бо сапраўды журналісты зараз там дзяржаўныя сталі, яны как бы працяг сілавікоў. Фактычна іх можна аб'яднаць. Министерство информации и КДБ повинны злиться в одно министерство. МКДБ. Да. Они повинны стать с МУСом, ну, с МУСом их нет, поскольку их там с КДБ, с Губазиком есть суперечности, одни больше там пророссийские, другие там больше типа пролукашенковские, и это ладно. А у журналистов так само есть, але, ну, знаете, одна частка журналистов повинна, ну, журналистов берем в двукосе, вступать в Губазик, а другая частка журналистов повинна вступать в КДБ. Вось и злиться там. И сапраўды гэта, ну, вельмі паказальна, вот я так само рыхтуючыся паспеў на гэты момант пару цытат паглядзець, там, конечно, нічого нового, але наколькі гэта ўжо, ну, не хаваецца, што журналісты, яны фактычна з'яўляюцца, там сказаць, другой рукой сілавікоў, з'яўляюцца іх дадаткам да сілавікоў, і ніякай іншай ролі і не ставіцца. І там былі выказаны там тым ліку і пра блогераў, разумееце, это даволі паказальна ў тым сэнсе, што, ну, раней там, ну, блогеры маглі штосьці там пра нейкія там недахопы нейкай сталовай не дакладаюць мяса, помните, як савецкі час, там кепскія дарогі. Так вот зараз-то курс на тое, што вот это все сучасныя пры ўсіх сучасных тэхналогіях блогеры нават это не могуць. Мы ж ведаем некалькі спраў, калі чыста за сацыяльныя рэчы хапалі нейкіх блогераў, альбо прымушалі выбачацца, альбо прымушалі там реально узбуджалі справы. І типа такі аргумент, вы ліст пішыце ў райвыканкам, а не ў тиктоке гэтыя выкладаеце відэо. Бо калі нехта там, ладно уж про чыноўнікаў, это ж савецкі час, ну, дазвалялася чыноўнікаў крытыкаваць. Это ввогуле нешта новае. Гэта зараз, ну, уже не свежая думка, што, ну, узровень менавіта не свабоды, не то, што там прэса, а не свабоды думкі, выказвання, ён в сучаснай лукашэнкаўскай Беларусі больше, чым в СССР. Паколькі в СССР вот дазвалялася там асобныя недахопы крытыкаваць, гумарысты выступалі са сцэны, там крытыкавалі гэта, нейкіх нерадзівых чыноўнікаў, жэст, там сантэхнікаў, то зараз там, мне здаецца, беларускі блогер ужо і сантэхніка не можа пакрытыкаваць. Блогер не. Для этого ты павінен мець корачку дзяржмі, працаваць там, атрымаць дазвол с выканкама, с КДБ. Так. І пайсці пакрытыкаваць. Да, і але пры гэтым, ну, гэтыя ж там уже з дазволам журналісты, яны таксама ж кожны, напэўна, свой вот так крытыку сантэхніка, яны павінны уже там с рэдакцыяй, с рэдактарам
уважліва вельмі разглядаць, ці не ёсць то замахам на, так сказать, недаспеласць улады. Это, ну, они ж всё крытыкавалі. На дзяржаўны пераварот, на дзяржаўны паклёп на пераварот, Лукашэнку. да, і то, што гэта дасць козыр там, так сказать, збеглым і розным журналістам, розным, так сказать, белсатам і Еўрарадыо. Па гэтаму гэта, ну, сапраўды нейкі новы этап, новы ўзровень, які зараз вот на гэтай, ну, нарадзе, ці што там у Лукашэнкі зацвярджаецца фактычна, што не проста не павінна быць крытыкі сантэхнікаў, а павінна быць ідэалагічная барацьба на любым узроўні. На ўзроўні нават там нейкага блогера в тиктоку, які разважае пра тое, там, якая ў яго вёскі дарога, но ён уже павінен быць асцярожным на гэты конт. Я хацеў бы вот у звязку з гэтым прыгадаць гісторыю, можа ты ж хутчэй за ўсё бачыў допіс у гэтай рускаміркі Мерсалімавай, якая написала про тое, я тут сустрэла аднаго таксама вот нашага, ну ён правда не рускамірец, ён дзяржаўнік, я бацька, і ён расказаў гэты я бацька ёй, як яго затрымалі на пустым месцы, і на пустым месцы 15 сутак, і вот на шконкі без матрасаў, на гэтых голых пружынах, і вот Мерсалімава, якая так паспала на гэтых пружынах, і вот яны дзяліліся досведам, оказывается, вот як оно все отбывается. И что ж это в нашей Белоруссии-то происходит? Возмутилась Мерсалимова. Что отбывается? Отбывается то, что под лес рубят, щепки летят. Под рэпрэсіўную машыну трапляюць і зусім не апазіцыйныя людзі. Гэта было і ў 20-м, гэта і ёсць 24-м. Вось, і тут латарэя, там хтосьці стаял недзе побач, хтосьці не так выказался, хтосьці там, ну, сапраўды падумаў, што, так сказать, крытыкаваць рэчаіснасць тых жа сантэхнікаў можна, аказваецца, што ўжо гэта замах на дзяржаўны пераварот. Так што гэта, ну, тая самая рэч, што, в прынцыпе, рэпрэсіі яны пачынаюцца толькі з людзей альтэрнатыўных апазіцыйных поглядаў, а так яны закранаюць усіх. Іншая справа, што, ну, как бы это все-таки не будем тут перабольшваць, у гэтым нема мэты рэжыма там хапаць менавіта ўжо і ябацяк там ці рускаміраўцаў. Гэта так, то, што называецца по інерцыі, там хвастом там закранули выпадкова, ну, лес робяць, щепкі летяць. Але калі там няма нейкага спецыяльнай абароны ў нейкага звычайнага ябацькі ці рускаміраўца, які патрапіў, то ён патрапіць. Вось, і абсалютна, ну, сілавікі, якія зараз адчуваюць гаспадарамі краіны, яны там асабліва не разбіраюцца, не звяртаюць увагу там, дзе ён там кляўся у, скажем, любові да Лукашэнкі, калі ён пад нейкі артыкул патрапіў там, і калі сілавік уже склаў там протакол, то машына назад не дасць себе, это значит прызнаць сваю памылку, а гэта большая крамола, чым там, сказать, нейкага ябацьку пасадзіць на 15 суток. Віталь, на жаль, у нас сёння няма часу, каб закрануць нашу любимую тэму выборы ў ЗША. Ну, можа быть, мы уже закранули гендерные квоты, я думаю, этого нам хопіць. Да, для того, каб ты для того, каб атрымаць адпаведную рэакцыю. Я ведаю, што хочу закрануць. Так коротко, можа быть. С одного боку, вось глядзі, мы маем у той же самой координацыйнай радзе, вось, да прыкладу, фракцыя моладзевая, там, ці спіс, моладзевы наступ, які, вот, дзяўчаты былі ў мяне в эфіры, лідаркі спісу, і казалі про тое, што адна з іх задач, якія яны перад сабой ставяць, гэта, ну, нейкім чынам даносіць заходнім палітыкам думку про тое, што трэба ўсё ж таки распачаць нейкія перамовы з рэжымам Лукашэнкі з мэтай дамагацца вызвалення палітвязняў, там выкупаць за санкцыі, яшчэ за што, невядома што. З іншага боку, што мы маем? Глядзі, Польшча узмацняе вельмі мяжу з Беларусю і Расіяй. Нават выступила з такой прапановай стварэння праграмы «Усходні шчыт». І міністр нацыянальнай абароны Польшчы Уладзіслаў Касіняк-Камыш заявіў про тое, што апроч вот усіх там неабходных там загароды, там что-то плануюць нават замінировать мяжу. То есть про что это, вот про что гэта сведчыць? І можна вот гэтыя два пазлы с одного боку, а давайте мы там, можа быть, пачнем перамовы с рэжымом, а с другого боку мінныя палі,
неяк сумясціць? Ну не, это розныя рэчы, і тое, што Польша рэагуе на пытанні, ну весь захад, на пытанні бяспекі, на пытанні нарастання пагрозы з боку Расіі, гэта адно, яны будуць рабіць крокі ў гэтым сэнсе, якія яны лічаць патрэбнымі. І ў тым ліку стаўленне да беларусаў як в цэлым, як грамадзян Беларусі, краіны суагрэсара з пункту гледжання міжнароднага права, яно в гэтым сэнсе будзе мяняцца, будзе пагаршацца. І вось калі, ну, нашы палітыкі, в тым ліку папулісткі, кажуць там пра адкрыць візы, там, грамадзянам Беларусі, дазволіць, і мы все это падтрымліваем, то, можа быць, трэба падумаць пра тое, што, ну, в цэлым-то стаўленне вось такое, як да краіны, якой, ну, існуе цяперашні рэжым, і якая з'яўляецца саюзнікам Расіі, і якая з'яўляецца з пункту гледжання суседзяў Беларусі пагрозай для іх небяспекі. То чаму гэтыя краіны павінны, то, што ад нас, вот, ад іх патрабуюць нашы дэмакратычныя лідары, павінны в масавым парадку адкрываць візы, дапускаць беларусаў, як это было до 2020 года. Зараз ты Каныровіч пакусаў, ці што? Нет, я тлумачу іхнюю логіку. Я тлумачу, чаму гэтага не адбываецца. Калі крытыкуюць захад, это вельмі лёгка крычаць там в нейкіх эфірах, крытыкаваць захад, а я спрабую адказаць, чаму ён так робіць. І адказ тут даволі лагічны, даволі спакойны, чаму ён так робіць і чаму ён так, напэўна, будзе рабіць далей. Гэта магчыма ў парадку вось менавіта індывідуальным для людзей, звязаных з палітыкай, для палітвязняў, для актывістаў, што нейкія структуры там будуць падаваць, там яны будуць атрымліваць візы. Но в цэлым для шырокага, для беларусаў як для народа, я не бачу падставаў, што бліжэйшы час вось гэта будзе такое масавае паляпшэнне умоваў атрымання візаў. Ну вот я сказаў чаму, таму што далёкія краіны, вот зараз хто атрымлівае візы? Ад венграў многія, вот мои знаёмыя Беларусі, ад італьянцаў там падаюць, атрымліваюць візы, прытым першая віза, што трэба з'ездзіць в гэты тур Будапешт, реально даюць на 7 дзён. Чалавек атрымаў на 7 дзён, з'ездзіл, потым уже дадуць на некалькі месяцаў. То, што раней давалі на 3-5 гадоў, гэта зараз амаль нереальна. І, ну вот, Польша, Літва найбольш неахвотна дае. А даюць краіны даволі далёкія, якія, ну да, не ўспрымаюць Беларусь як пагрозу. А тут мы бачым процьму гісторыі, калі в Польшы пажары, і недавно, да, сам прэм'ер паведамлял, што там схапілі людзей падазраваных там, і сярод іх беларусы, якія па заданню расійскай выведкі, расійскіх спецслужбаў рабілі всякія, ну, фактычна дыверсіі. Грамадзяне Беларусі. Вот. Трэба это палякам улічваць, што без разбору всім будзем даваць візу, як заклікаюць нашы дэмакратычныя палітыкі. Дайце, адкрыйце межы для беларусаў, бо беларусы тут ну, пад дыктатурай гібеюць, і таму ім трэба выязджаць у Еўропу. Ну, а сидзіць еўрапейскі польскі палітык кажа, і калі з гэтых беларусаў хаця бы там 0,01% акажацца дыверсантамі, агентурай, то мне будзе больш негатыву, чым пазітыву, калі вот это адбудзецца. І в СМІ прагучыць чарговы раз, што схапілі нейкіх дыверсантаў, яны аказаліся беларусамі ці расейцамі, і мне в гэтых же СМІ паставіць пытанне, чаму мы беларусам даем візы. Я тлумачу сітуацыю. І я тлумачу, як думаюць, разважаюць і публічна заяўляюць польскія літоўскія палітыкі. І тлумачу, чаму, зноў-такі непрыемныя рэчы кажу, наўрад ці варта спадзявацца на кардынальнае, радыкальнае паляпшэнне ў гэтым сэнсе. Дзякуй вялікі. Ну што ж, дарога, ну што ты сам адказаў на сваё пытанне, на каго альбо на што нам спадзявацца? Безумоўна, толькі на саміх сябе, але, ну, конечно, у дадзеным выпадку і на падтрымку ўсё ж такі той же самай Польшчы, Літвы і астатніх краінаў захаду. Але для того, каб гэтая падтрымка была, ім трэба шмат даводзіць інфармацыі пра сябе і ўсё ж такі звяртаць на сябе ўвагу. Дзякуй вялікі, Віталь. Тут ужо у акно нам маша рукой кіраўніца выбарчай камісіі па выбарах у Коордынацыйную раду, спадарыня Алена Прыходзька. Так што не адыходзьце далёка, мы працягваем нашу працу. Ну і яшчэ раз нагадваю, не забывайцеся глядзець двубоі на Белсаце Віталія Цыганкова. Закончился сезон. Закончыўся сезон, але ён пачнецца у верасні. Так што не забывайцеся, што ёсць такая праграма, і яна да вас вернецца. Ну а пакуль чытайце яго
ўсё на радыё Свабода, на сайте радыё Свабода. Дзякуй вялікі, слухайте, глядзіце, подписывайтеся. Жыве Беларусь. Жыве.